Сёння гэтая жанчына з'яўляецца другім па важнасці чалавекам у Беларусі, бо менавіта яна атрымае ўладу ў выпадку смерці Лукашэнкі. Але ж якім чынам жонка правінцыйнага фізрука і дыспетчарка водаканала змагла так высока ўзляцець? Якая дзіўная рыса характару стала для яе квітком у найвышэйшыя эшелоны ўлады? І да звальнення якога міністра прывялі выбачэнні Натальи Качановой? Раз ты уже пришел служить в государственную службу, надо служить своей стране, своему отечеству, своему народу. И если тебе доверил президент, ну как ты можешь сказать «нет, я не могу»? Надо делать все, что от тебя зависит для того, чтобы оправдать это доверие, высокое доверие. У дзень свайго сёмага пераабрання Александр Лукашенко вырашыў зрабіць нечаканае прызнанне. На прэс-канферэнцыі 26 студзеня ён какетліва заявіў, што нібыта і не хацеў больш балатавацца ў прэзідэнты. Я не хотел идти на эти выборы. Не хотел. И несколько месяцев назад, месяца 3 или 4, когда Наталья Ивановна на последнем совете безопасности, среди людей, которые решали это, заинтересованы в этом, я об этом сказал. Ребята, ну сколько можно, уже как-то даже 30 лет, чисто внешне, даже как-то неприлично, я уже себя не в своей тарелке чувствую, как будто никого нет. Почему про Наталью Ивановну говорю? Она первая поднялась. Нет, я ее не видел такой. Как так? Вы что, бросаете все? Вы уходите? Мы не готовы. Крыху парадаксальна, але супраць сыходу Лукашэнкі выступіў чалавек, які ў выпадку яго адстаўкі ці смерці станавіўся б часовым кіраўніком Беларусі. Аднак Наталья Качанова ніколі не мела палітычных амбіцый, таму патэнцыйны сыход свайго начальніка яна ўспрыняла як асабістую трагедыю. Ды і ўвогуле ні пра якую палітычную кар'еру Качанова ніколі і не марыла. Яна нарадзілася ў 1960 годзе ў Полацку і вырасла ў камунальнай кватэры з агульнай кухняй і без гарачай вады. Аднак яе дом быў далёка няпростым. Гэта быў першы шматпавярховік у горадзе, куды сялілі кіраўнікоў створанай у верасні 44-га Полацкай вобласці. Па расказах суседзяў, сваякі Івана Толкачова, бацькі будучай чыноўніцы, працавалі на крамлёўскай кухні пры Сталіне. Звычайнаму смяротнаму трапіць туды было немагчыма. Кармілі галоўных людзей Савецкага Саюза афіцэры НКВД з крыштальнай рэпутацыяй. Толкачовы паходзілі з Падмаскоўя, таму не толькі ўсведамлялі сябе рускімі, але і пазначалі гэта сваёй нацыянальнасцю ў розных анкетах. Галава сямейства быў кавалём, а маці Ніна ўсё жыццё адпрацавала на швейнай фабрыцы. Іх дачка Наталья пра высокія пасады нават і не марыла. Спачатку яна хацела стаць выхавацелькай у дзіцячым садку, але пазней захапілася лёгкай атлетыкай і валейболам. Настаўнікі выказваліся пра яе як пра руплівую, але даволі шэрую вучаніцу, поспехаў ва вучобе у якой не было. Таму будучыню дзяўчыны перадвызначылі спартовыя дасягненні. У той час інстытуты і універсітэты былі зацікаўленыя ў абітурыентах, якія маглі прадстаўляць установу на спаборніцтвах. Па гэтай прычыне маладую валейбалістку і паклікалі вучыцца ў Наваполацкі палітэх, а яна і пагадзілася. Стаўшы другім чалавекам у Беларусі, Наталья Качанова цяпер часта расказвае, што па жыцці заўсёды рабіла толькі тое, што ёй раілі і прапаноўвалі іншыя. Пры паступленні ў інстытут ёй было важна працягваць займацца спортам, а спецыяльнасць яна абрала проста перад падачай дакументаў. Дзяўчыне вельмі спадабаўся стэнд са схемамі ачышчальных збудаванняў, таму яна вырашыла вучыцца на спецыяліста па водазабеспячэнні і каналізацыі, але хутка пашкадавала пра гэты свой выбар. Если честно вам сказать, я первый день пришла с института домой, я маме сказала: ты знаешь, я, наверное, больше туда не пойду на самом деле. Мама, забери меня. На что мне мама сказала: что ты? Первое время везде тяжело, и на работе тяжело, и надо привыкнуть, и все будет хорошо. Мама, как всегда, оказалась права. Тым не менш, студэнтка паступова ўцягнулася ў вучобу, а з другога курса стала атрымліваць павышаную стыпендыю. Таксама дзякуючы трэніроўкам Наталья не ездзіла з аднакурснікамі на бульбу ў калгас. Захапленне падарыла дзяўчыне і мужа. На спаборніцтвах яна пазнаёмілася з баскетбалістам Леанідам Качанавым. Спартовая кар'ера ў яго не склалася, і ўсё сваё жыццё ён адпрацаваў настаўнікам фізкультуры. Скончыўшы універсітэт, Качанова вярнулася ў родны Полацк і ўладкавалася дыспетчарам
на вадаканал. Зноў жа адметна, што пагадзіцца на гэтую несалідную пасаду яе пераканала сакратарка ў прыёмнай. Праз 3 месяцы Наталью Качанову перавялі ў інжынеры па ахове працы. Я не думала о карьере, я много про это говорила, это правда. Я не думала о карьере и как-то я не думала о том, насколько там вот мне срочно надо выйти замуж, например, да? Нет, тоже про это не думала. Когда ты живешь просто обыкновенной жизнью, нормальной жизнью, понимая, что надо жить, надо учиться, надо работать, оно все приходит как-то само собой и складывается так. Тым часам Качанова ціхенька плыла па цячэнні. Ад мужа фізрука яна нарадзіла 2 дачок, а праца на вадаканале цалкам задавальняла будучую чыноўніцу. Цытата. «Мне заўсёды ўсё падабалася. Я ніколі не думала ніадкуль сыходзіць. Калі б мне не прапаноўвалі перайсці на іншую працу, я б, напэўна, і сёння працавала на полацкім вадаканале. У гэтым няма ніякіх сумневаў. Да чаго я імкнулася? Да ні да чаго». Перад нараджэннем другой дачкі інжынерцы прапанавалі перайсці на працу ў полацкую жыллёва-камунальную гаспадарку. Яна па звычцы пагадзілася і на гэтую прапанову. У выніку ў полацкай ЖКГ Качанова адпрацавала з 1995 па 2002 год, пакуль яе ізноў не выцягнулі на новае месца, ужо ў гарвыканкам. Гэта здарылася дзякуючы тагачаснаму мэру горада Уладзіміру Тачылу, які быў суседам Качанавай і якога тая называла сваім мудрым і дасведчаным настаўнікам. Праца чыноўніцы пачалася для жанчыны з пасады начальніка аддзела жыллёва-камунальнай гаспадаркі, а праз некалькі гадоў Наталью Качанову павысілі да намесніка кіраўніка гарвыканкама, што стала для яе поўнай нечаканасцю. Самый тяжелый шаг для меня был тогда, когда меня назначили заместителем председателя Полоцкого горосполкома по строительству ЖКХ. Вот тогда я 2 недели просто рыдала. Вот мне казалось, что это самая такая будет для меня тяжелая работа. Восенню 2007 года ў жыцці чыноўніцы здарылася яшчэ большая неспадзяваначка. У шматгадовага мэра Новополацка Александра Камарова здарыліся сур'ёзныя праблемы з сэрцам, праз якія яго адправілі на пенсію. Вакантнае крэсла прапанавалі заняць менавіта Качанавай, і тая ў чарговы раз пагадзілася. Шлях ад інжынеркі ў ЖКГ да кіраўніка 100-тысячнага горада заняў у жанчыны ўсяго 5 гадоў, прычым ніякіх высілкаў яна не прадпрымала. Па кар'ернай лесвіцы яе прасоўвалі іншыя людзі. Узначаліўшы Новополоцкі гарвыканкам, Наталья Качанова упершыню асабіста сустрэлася з Александром Лукашэнкам і адразу па яе прызнанні праніклася яго стаўленнем да сябе. А прамову на ўсебеларускім народным сходзе 2010 года чыноўніца слухала са слязамі на вачах. На сваёй новай пасадзе адданая прыхільніца Лукашэнкі забараняла любую палітычную актыўнасць. Да нацыянальных пытанняў руская па нацыянальнасці Качанова не мела ніякіх сантыментаў, а супраць маўклівых пратэстаў 2011 года, прычынай якіх стаў эканамічны крызіс, чыноўніца выкарыстоўвала свае метады барацьбы. Напрыклад, гарвыканкам у дні акцыі праводзіў на цэнтральнай плошчы забаўляльныя мерапрыемствы, а яго кіраўніца давала інтэрв'ю загалоўкамі кшталту «У пошуках альтэрнатывы піву, тупанню і плясканню». Хаця ж паралельна яна скардзілася на тое, што ў бюджэце нафтавага горада няма грошай нават на тратуары. К сожалению, в прошлом году нам не удалось многое сделать в плане наведения порядка, благоустройства. Я имею в виду такого капитального, не наведения порядка даже, я, наверное, неправильно сказала, а именно капитального ремонта, благоустройства. Ну, там, тротуаров, дорог, проездов. Потому что, к сожалению, так складывалось, что у нас финансовые возможности нам не позволили это сделать. Сваю місію на пасадзе мэра Наталья Качанова бачыла ў выкананні розных планавых паказчыкаў і рэагаванні на звароты грамадзян. Новополацк яе часоў быў звычайным постсавецкім горадам, такім жа шэрым, як і яго кіраўніца. За грошы Еўрасаюза ў ім пабудавалі лыжаролерную трасу, прычым там жа стаялі занядбалыя басейн і футбольны стадыён. Пры Качанавай мадэрнізавалі радзільню, у якой працавала яе старэйшая дачка, а таксама пабудавалі новы ЗАГС. Чыноўніца запомнілася сваёй актыўнасцю ў супрадзеянні абортам. Ахвотных перарваць цяжарнасць па яе ініцыятыве адпраўлялі да псіхолагаў. Как женщина я прекрасно понимаю радость материнства. И чем старше ты становишься, тем больше ты ценишь это. И понимаешь, какие бы ни были у тебя заслуги и достижения, самое важное для женщины – это материнство. И поэтому, конечно, мы хотим, чтобы радость этого материнства испытала каждая женщина в нашем городе. Здавалася, што кіраванне Новополацкам – гэта вяршыня
завяршэння кар'еры былой дыспетчаркі вадаканала, бо на вышэйшыя пасады ў краіне жанчын Александр Лукашенко амаль не прызначаў. Тым больш нечаканым стаў чарговы ўзлёт Качанавай, які здарыўся напрыканцы 2014 года. Тады яе зрабілі намесніцай прэм'ер-міністра, адказнай за сацыяльную сферу. Прычым, па словах Лукашэнкі, павысіць правінцыйную чыноўніцу яму прапанавалі сілавікі. Честно вам скажу, вот до назначения изучения я ее близко не знал. Вот она стала депутатом, да, хороший депутат, поле зрения, но вот так, как Косинца, я ее не знал. И предложение о назначении от силовых структур поступило. По назначению Качановой поступило от силовых структур. За Качанову таксама паручыліся старшыня палаты прадстаўнікоў Уладзімір Андрэйчанка і былы віцебскі губернатар Александр Косінец. Апошні дык і ўвогуле разам з Качанавай пераехаў у Мінск і ўзначаліў адміністрацыю Лукашэнкі. Такім чынам, першай жанчынай віцэ-прэм'ерам у гісторыі Беларусі стала не амбітная Пяткевіч ці дасведчаная Ермакова, а нечакана бляклая і пакорлівая Наталья Качанова. На новым месцы чыноўніца хутка адзначылася некалькімі супярэчлівымі праектамі. Яна курыравала распрацоўку дэкрэта аб дармаедах, згодна з якім беспрацоўныя беларусы мусілі выплачваць у бюджэт адмысловы збор у памеры 20 базавых велічынь. На той момант гэта было каля $240. Калі людзям сталі прыходзіць так званыя лісты шчасця, гэта прывяло да маштабных акцый пратэсту па ўсёй краіне. Лукашэнку давялося адклікаць свой дэкрэт і адправіць яго на дапрацоўку. У канцы 2015 года віцэ-прэм'ерка Качанова заявіла пра непазбежнасць павышэння ў краіне пенсійнага ўзросту. Але падобнае рашэнне, па словах чыноўніцы, павінна было быць прынятае толькі са згоды беларусаў, а Лукашенко спачатку увогуле нібыта быў супраць. Речь не идет о повышении какого-то там пенсионного возраста. Мое мнение на сей счет известно. Если люди не хотят повышения пенсионного возраста, мы им прямо сказали, такой пенсионный возраст, вот такой фонд пенсионный, мы его делим на всех пенсионеров. И речь сегодня не идет об этом, и поднимать этот вопрос сегодня нечего. Аднак вельмі хутка быў падрыхтаваны указ, і пенсійны ўзрост вырас у мужчын да 63 гадоў, а ў жанчын да 58. Качанова на гэта адрэагавала заявай, што большасць грамадзянаў нібыта з разуменнем ставіцца да падобнага рашэння, хаця беларусаў па выніку ніхто так і не спытаў. Чыноўніца, адказная за сацыяльную сферу, таксама запомнілася і дзікімі выказваннямі. Напрыклад, калі Качановай скардзіліся на нізкія заробкі, яна адказвала, што хто як працуе, той так і зарабляе. Маўляў, медыкі ішлі ва універсітэты ў першую чаргу, каб дапамагаць людзям, а спартовыя трэнеры, як гасударавы людзі, павінны разумець, якая сітуацыя ў краіне, і не скардзіцца. Шмат шуму нарабіла і цытата Качановай пра заробкі дзіцячых трэнераў. Маўляў, у іх зарплата $60? Ну што паробіш, значыць, вось такая зарплата. У той жа час сама віцэ-прэм'ерка, як такі ж гасударавы чалавек, не адмовілася ад бонуса, які дае статус топ-чыноўніка ў Беларусі. У 2016 годзе яна атрымала 15 сотак зямлі ў Драздах, раптоўна абагнаўшы ў чарзе на жыллё дзясяткі тысяч мінчукоў, а пасля будаўніцтва катэджа дальнабачна перапісала яго на сваіх дачок. У снежні таго ж года Наталья Качанова атрымала і новае павышэнне. Яна ўзначаліла адміністрацыю Лукашэнкі і адразу атрымала першую задачу. Останутся работать только те, кто будут профессиональны, образованы, и те, кто хочет работать и шевелиться. Нет результатов, нет больших должностей. Это обновление должно закончиться соответствующим статусом государственного служащего. Мы должны поднять на небывалую доселе высоту независимой Беларуси статус госслужащего. 16 мая 2019 года под Магілёвам знайшлі нежывым маладога інспектара ДАІ Яўгена Патаповіча. Перад гэтым тэлеграм-канал нехта напісаў, што міліцыянера выкралі асобы цыганскай ці каўказскай знешнасці. На наступны дзень па раёнах абласнога цэнтра, дзе жывуць цыгане, прайшла аблава, падчас якой былі жорстка затрыманыя сотні чалавек. У выніку афіцыйнай прычынай смерці даішніка назвалі самагубства, і цыгане аказаліся проста ні пры чым. Але ж тагачасны міністр унутраных спраў Ігор Шуневіч катэгарычна адмовіўся выбачацца перад прадстаўнікамі нацменшасцяў. У министра нет ни повода, ни оснований просить извинения у цыганов. Понятно?
За Шуневіча па даручэнні Лукашэнкі гэта зрабіла кіраўніца яго адміністрацыі Наталья Качанова. Праз пару тыдняў для міністра, які адмовіўся ехаць у Магілёў, гісторыя скончылася адстаўкай. Таксама кейс Потаповича ўсплыў падчас прызначэння новага кіраўніка МУС Юрия Караева. Не надо вот так вот, как произошло, Наталья Ивановна ездила, разбиралась по моему поручению с этими цыганами. Ну, обидели людей ни за что. Ну, так надо извиниться. Не надо, знаете, плугом или бульдозером переть на все, что перед тобой. Где-то надо и поаккуратнее, где-то объехать. А не получилось, извинись. Так Наталья Качанова на некаторы час стала увасабляць іншы бок суровай беларускай улады. Яна сустракалася з маці асуджаных па наркатычных артыкулах, выбачалася перад дэпартаванымі з Беларусі удзельніцамі Pussy Riot, а ва ўсіх інтэрв'ю расказвала пра важнасць дыялогу з кожным чалавекам. У той жа час кіраўніца адміністрацыі стала чалавекам, які на пару з прэс-сакратаркай Натальяй Эйсман стварыў для Лукашэнкі інфармацыйную бурбалку і імітацыю усенароднай падтрымкі. У эпоху інтэрнэту Качанова рассказывала, што аддае перавагу дзяржаўным газетам, бо там нібыта пішуць праўду, і заклікала змагацца з сайтамі, якія крытыкуюць уладу. Пасля паспяховых кейсаў па рашэнні канфліктаў Наталья Качанова атрымала новую далікатную задачу – падрыхтоўку да чарговых парламенцкіх і прэзідэнцкіх выбараў. Абедзве кампаніі меліся прайсці як сапраўднае свята. 2 года не должны страну ввергнуть в какие-то потрясения. Чтобы это праздником были эти выборы, одни и вторые. Першыя выбары прайшлі гладка. У палату прадстаўнікоў не трапіў аніводны апазіцыянер. Пасля галасавання Наталья Качанова таксама адправілася ў парламент, бо па лукашэнкаўскай квоце яе прызначылі ў Савет Рэспублікі, дзе адразу зрабілі старшынёй. Аднак яшчэ некаторы час новаспечаная сенатарка курыравала новага кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі, якім стаў высокапастаўлены КДБшнік Игорь Сергіенка. Наталья Ивановна от этой работы не уходит. Даже если вы корифеем станете, она все равно должна быть рядом с вами, подсказывать. И у нее большой опыт. Калі ў Беларусь прыйшоў каранавірус, Наталья Качанова лагічна падтрымала лукашэнкаўскі курс на ігнараванне пагроз хваробы і на ўсе лады расказвала, што ситуация цалкам контроляваная и никто ничего не хавае. А вот буквально вчера, например, фейковый вброс, что Витебскую область закрыли, никто не может ни въехать, ни выехать, ну абсолютно не соответствует действительности. Аднак з пачаткам прэзідэнцкай кампаніі уладам давялося пабачыць раздражнёнае грамадства, якое стамілася ад хлусні і нязменнага Лукашэнкі. У чэрвені 2020 года Качанова атрымала новае спецзаданне – ездзіць па рэгіёнах і размаўляць з апазіцыянерамі. Але замест дыялогу чыноўніца даводзіла слухачам, што іх меншасць, што ніякіх фальсіфікацый на выбарах ніколі не было і што яна з Лукашэнкам будзе да канца. 9 жніўня 2020 года, у дзень выбараў, Качанова прыязджала на выбарчыя ўчасткі ў Мінску, дзе збіраліся гіганцкія чэргі захвотных прагаласаваць за Святлану Ціханаўскую. Абураным грамадзянам чыноўніца, якая была даверанай асобай Лукашэнкі, паабяцала працягнуць час працы ўчастка, каб усе змаглі аддаць свой голас. Послушайте меня, я не уполномочена здесь стоять перед вами отчитываться. Давайте мы так. В любом случае, спасибо вам. Мы разберемся. Задайте вопрос председателю комиссии, Я просто почему не вышла для того, прошиты чтобы вам журналы? сказать, что вы проголосуете. Нам важно, чтобы еще наши голоса ушли. Ваши голоса будут учтены. У разгар крывавых падзей пасля выбараў старшыня Савета Рэспублікі выступіла з прымірэнчым зваротам па тэлебачанні. Очевидно, всем нам не нужна драка, не нужна война. Минск всегда был тихим и спокойным. Давайте прекратим самоуничтожение. Таксама Наталья Качанова ездзіла да страйкуючых журналістаў белтэлерадыёкампаніі, якім расказвала, што пратэсты ніяк не звязаныя з дзеяннямі улады і гвалтам сілавікоў. Вы же взрослые люди, вы же прекрасно понимаете, что завтра, если не будут работать предприятия, не будет ни бюджета, ничего. Развалится все. И это точно выверенные политтехнологии, которые приведут к тому, что Беларуси просто не будет. Вы это прекрасно понимаете. А к этому все идет. Па меры задушэння народнага абурэння мянялася і рыторыка Натальі Качанавай. Яна ўсё менш хацела з кімсьці весці дыялог і наадварот жадала ўсіх пераканаць, што не было ніякіх фальсіфікацый і празмернага гвалту. Пасля да гэтага ўсяго дадалася і адкрытая канспіралогія, кшталту расказаў пра неіснуючы план Даліса ці пра тое, як у Югаславіі ў кінатэатрах паказвалі фільмы для дарослых.
У выніку чыноўніца, якая не зрабіла ніводнага самастойнага рашэння ў сваім жыцці, пачала абвінавачваць пратэстоўцаў у несамастойнасці. К сожалению, мне тех людей, которые тогда предали нашу страну, мне их просто жаль. У них нет своего стержня. Они живут просто, как, знаете, маятники. Туда-сюда, лучше там, туда. То есть это, понимаете, бесхребетные люди. Наталя Качанова не саромілася і непрыхаванай хлусні. Яна казала, што калі б не сілавікі, то ў Беларусі была б грамадзянская вайна, а пасля забойства Рамана Бандарэнкі заявіла, што той быў п'яны і медыцынскія дакументы, якія выклалі ў інтэрнэт, насамрэч фэйкавыя. У выніку і так не вельмі шырокі набор фраз чыноўніцы ператварыўся ў пастаяннае услаўленне Лукашэнкі. Только с этим руководителем, президентом, может быть будущее у нашей страны. Президент нам говорил еще в 2019 году, идет геополитический раздел мира, и мы сейчас реально это увидели. Я всегда понимала, что только такой мудрый политик, опытный политик, который вот есть в нашей стране, но я, знаете, я еще сказала, могу сказать вам, знаете, это, наверное, нашей многострадальной Беларуси Бог послал такого президента, который действительно по-настоящему ценит свой народ, свою страну и делает всегда все во благо народа. Бясспрэчная лаяльнасць Качанавай і адсутнасць амбіцыі прывялі да таго, што Лукашенко зрабіў яе дэ-юрэ другім чалавекам у дзяржаве, пайшоўшы на нечаканы крок. Беларуская канстытуцыя прадугледжвала, што калі прэзідэнт не можа выконваць свае абавязкі ці памірае, то ўлада ў краіне да новых выбараў пераходзіць да прэм'ер-міністра. Лукашенко ж памяняў гэтую норму асабіста пад Качанаву і па рэдакцыі канстытуцыі, прынятай на рэферэндуме 22 года, у выпадку смерці кіраўніка дзяржавы ўлада пераходзіць менавіта да старшыні Савета Рэспублікі. У тым, што Наталья Качанова не зможа ў сваіх інтарэсах гэтым прававым нюансам скарыстацца, сумнявацца не даводзіцца. Яна проста не здольная на тое, каб рабіць нешта ў разрэз меркаванню тых, каму беззаветна давярае. А сам Лукашенко даўно акрэсліў, што пасада кіраўніка Беларусі не створана для жанчыны. Вот я и часто говорю, Наталья Ивановна, за тебя тоже не проголосовали бы, хотя ты прожженный уже готовый президент. У нас Конституция не под женщину. И у нас общество не созрело до того, чтобы голосовать за женщину, потому что у нас по Конституции президент обладает сильной властью. Аднак падобна, што Лукашенко застаўся не вельмі задаволены тым, як галоўная прыхільніца дала рады сваім палітычным задачам. Таму нечакана ва ўладу вярнулі жалезную ледзі Наталью Пяткевіч. Кажуць, што менавіта яна, а не Качанова, займалася апошнімі прэзідэнцкімі выбарамі, і ў выніку ўсё атрымалася гладка і без аніякіх пратэстаў. А Наталья Качанова з часам стала падобнай да свайго куміра Аляксандра Лукашэнкі. Іх фота моцна рэтушуе прапаганда. Яны абодва даўно адарваліся ад рэальнасці і запісваюць сваімі заслугамі тое, чаго ў Беларусі проста няма. Санкцыі Качанаву не вельмі хвалююць, бо яна і так нікуды не ездзіла. З нязгоднымі больш не трэба размаўляць, бо ўсіх нязгодных пасадзілі ці выціснулі з Беларусі. А каб дагадзіць Лукашэнку, заўсёды можна зладзіць паказуху. Тым больш, што сілаў на ператрахі ў яго ўсё менш, ды і раскідвацца лаяльнымі кадрамі ён ужо не стане. Ну а калі прыйдуць іншыя часы, то пакорлівая Качанова хутчэй за ўсё па старой звычцы пагодзіцца на любы загад яе новага начальства.